Синоптики абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі. Неймаверная знаходка археолагаў на Вілейшчыне. Рэжым узмацняе кантроль за сацыяльнымі сеткамі беларусаў. Пра гэтыя ды іншыя падзеі аўторка распавядзем найбліжэйшымі хвілінамі. Пачынаем з надвор'я. Сіноптыкі абвясцілі ў Беларусі памаранчавы ўзровень небяспекі праз цыклон з навальніцамі, моцнымі залевамі і шквалістым ветрам з парывамі да 20 метраў за секунду. Пры гэтым усе наступствы непагадзі ўжо адчулі жыхары Магілёва. Напярэдадні на горад абрынулася моцная залева, ператварыўшы некаторыя вуліцы ў сапраўдныя рэкі. Прадстаўнік следчага камітэту ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу заявіў пра выпадкі завядзення крымінальных справаў за публікацыі ў сацыяльных сетках Threads и TikTok. В настоящее время есть отдельные факты, мы пока их не озвучивали, но уже есть лица установленные, кого задерживали и привлекали к уголовной ответственности за публикации. Опять же, перечень конкретный, за который привлекали, мы называли. Это разжигание социальной вражды и розни, это заведомо ложные сообщения об опасности. На дадатак сілавікі заявілі, што высветлілі асобу аўтара допісу ў соцсетках пра велізарныя чэргі каля рэгістрацыйна-экзаменацыйнага аддзелу ДАІ ў Баранавічах. Гэты чалавек у Літве, але ў выпадку вяртання дадому яму, маўляў, пагражае крымінальная адказнасць. Самое відэа з чэргамі сілавікі назвалі фэйкавым. Нягледзячы на маштабныя пажары і страты ў лагістычных комплексах Wildberries у выніку атакі дронаў, пункты выдачы ў Беларусі працягваюць працаваць у звычайным рэжыме. Пра гэта выданню «Зеркала» паведамілі ў службе падтрымання маркетплейсу. Калі ж набытая рэч усё ж апынецца на атакаваным складзе і згарыць, расійскі маркетплейс абяцае цалкам вярнуць грошы. Праўда, тэрміны залежаць ад банкаўскай сістэмы. Адметна, што напярэдадні атакі Wildberries абнавіў умовы для мясцовых прадаўцоў, зняўшы з сябе адказнасць за страту тавараў у выніку абстрэлаў ці падзення беспілотнікаў. У той жа час для беларускіх юрыдычных асобаў і індывідуальных прадпрымальнікаў дзее асобная афіцыйная дамова. У ёй фармальна няма ніводнай згадкі пра беспілотнікі ці ваенныя рызыкі, што пакідае адкрытым пытанне аб рэальным кампенсаванні стратаў беларускаму бізнесу. У стандарт на адзенне для школьнікаў унеслі змены. Патрабаванні зрабіліся больш жорсткімі паводле такіх паказнікаў, як трываласць на разрыў ды устойлівасць да ўтварэння катышкаў. Стандарт распаўсюджваецца на адзенне для дзяцей, якія навучаюцца ў пачатковай, базавай і сярэдняй школах. Пры гэтым ён не датычыць абутку і спартовага адзення. Паводле новых патрабаванняў адзенне мусіць быць пашытае на тэрыторыі Беларусі, а пры яго вытворчасці выкарыстоўвацца пераважна тэкстыльныя матэрыялы, вырабленыя ў саюзнай дзяржаве. Новыя патрабаванні пачнуць дзеяць з 13 жніўня. Дзелавы стыль адзення для школьнікаў у Беларусі стаўся абавязковым з 1 верасня 2025 года. Норму замацавалі ў абноўленым кодексе аб адукацыі. Былога байца палка Каліноўскага Васіля Верамейчыка, якога выкралі з В'етнаму і этапавалі ў Беларусь, у 2024 годзе перавялі на турэмны рэжым. На які тэрмін, пакуль невядома. З 9 ліпеня палітвязня перавезлі са шклоўскай калоніі ў магілёўскую турму нумар 4. Як паведаміла выданню «Наша Ніва», жонка палітвязня Евгенія Верамейчык мае сур'ёзныя праблемы з сэрцам. Праваабаронцы ўжо ўнеслі яго ў гуманітарныя спісы. Замест аперацыі, якую яму мусілі зрабіць у больніцы пры Менскім СІЗА нумар 1 яшчэ ў пачатку чэрвеня, былы каліновец прайшоў праз ШІЗА і ПКТ, а цяпер апынуўся ў турэмных умовах. Дрэннае харчаванне, адсутнасць належнай медычнай дапамогі, святла і прагулак стварае наўпроставую пагрозу для ягонага жыцця, паведамляюць праваабаронцы. Пайшла з жыцця Святлана Курс, беларуская пісьменніца, лаўрэатка літаратурнай прэміі Ежы Гідройця. Пра гэта паведаміла сям'я спадарні Святланы. Ёй было 54 гады. Апошні год пісьменніца змагалася з цяжкаю хваробаю. Летась у яе выявілі рак на позняй стадыі з метастазамі. Святлана Курс пісала пад псеўданімам Ева Віжнавец. Яна аўтарка 2 кніг «Шлях дробнай сволачы» і «Па што ідзеш воўча». За апошнюю ў 2021 ёй уручылі прэмію імя Ежы Гідройця. Белсат выказвае шчырае спачуванне родным і блізкім Святланы Курс. Смяротны пажар у Барысаўскім раёне. У вёсцы Курганаўка падчас тушэння прыватнага дому ратавальнікі знайшлі целы 2 мужчынаў ва ўзросце 51 і 62 гадоў.
Усе абставіны і прычыны, што правялі да гібелі людзей, пакуль высвятляюцца. Аднак паводле папярэдніх звестак адной з асноўных версіяў трагедыі следчыя разглядаюць неасцярожнае абыходжанне з агнём падчас курэння. Нацыянальны банк Беларусі выпусціў прастакутныя манеты, прысвечаныя народнаму лялечнаму тэатру «Беларуская батлейка». Манеты нязвыклай для нашай краіны формы чаканілі ў Казахстане. Медна-нікелевыя наміналам 1 рубель будуць прадаваць па 60 рублёў. Срэбныя наміналам 50 рублёў будуць каштаваць 700 рублёў. 22 ліпеня яны паступяць у продаж. Набыць манеты можна будзе ў касе Нацбанку. Сляды старажытнай бітвы сярэдзіны першага тысячагоддзя знайшлі ў Вілейскім раёне. Падчас раскопак каля вёскі Рэчкі археолагі і студэнты гістарычнага факультэту БДУ выявілі спаленыя ўмацаванні старажытнага гарадзішча і наканечнікі стрэлаў. Знойдзеныя ў пласце пажару артэфакты належаць да эпохі вялікага перасялення народаў, прыкладна 4-5 стагоддзяў нашай эры. Акрамя зброі, навукоўцы знайшлі жалезныя прылады працы, элементы адзення і кераміку. Экспедыцыя працягнецца да 28 ліпеня, пасля чаго ўсе рэдкія знаходкі адправяцца ў лабараторыю БДУ для даследаванняў, а пазней папоўняць музейную экспазіцыю. Тым часам расійская спявачка Таццяна Буланова пахвалілася вынікам свайго экзамену па гісторыі Беларусі. Як аказалася, яна завочна вучыцца ў Інстытуце сучасных ведаў у Менску, спецыяльнасць музычнае мастацтва. Периодически приезжаю раз в полгода и, в общем, мы встречаемся с преподавателями, в общем, они какие-то вопросы задают. В общем, я на самом деле готовлюсь, потому что я сдала историю Беларуси на оценку 8. Паміж Палестынай і Гватэмалай зборная Беларусі не правяла за мінулы месяц ніводнай гульні і захавала за сабой 96-е месца ў абноўленым рэйтынгу Міжнароднай федэрацыі футболу. На вяршыні спісу зборная Іспаніі, якая трапіла туды дзякуючы перамозе на чэмпіянаце свету. Аргентынцы, супернікі піренейцаў у фінале мундыялю, займаюць другі радок рэйтынгу ФІФА. Французы на 3-й пазіцыі. Тым часам сталіся вядомыя імаверныя супернікі беларускіх клубаў у футбольнай лізе канферэнцыяў. МЛ Віцебск у выпадку перамогі над Сут'ескай згуляе з кімсьці з пары Борац Петракуб. Менская Дынама, калі перадолее супраціў Нэфчы, сустрэнецца ў наступнай стадыі турніру з Жалезнічарам або з Брагаю. Нарэшце Батэ будзе чакаць хтосьці з пары Зімбру-Ноа. Праўда, спачатку клубу з Барысава трэба перамагчы швейцарскі Сьён. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат о 19-й гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютьюбе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.